Беларусь ізноў на першых старонках сусветных СМІ і гэтым разам беларускі КДБ абвінавачваюць у падрыхтоўцы забойстваў палітычных апанентаў Александра Лукашэнкі. Такім чынам, Новы год пачынаецца з вайны кампраматаў. На каго накіраваныя гэтыя войны? Я Святлана Калінкіна, а на сувязі са студыяй медыаэксперт Паўлюк Быкоўскі. Вітаю вас. Вітаю вас з Новым годам, з калядамі. Мы не першы раз сутыкаемся з нейкай такой хваляй кампраматнай інфармацыі на Александра Лукашэнку і ягонае атачэнне. Але гэтым разам размова ідзе пра патаемны запіс у кабінеце, нібыта ў кабінеце старшыні КДБ. Гэта што, новы нейкі этап інфармацыйнай вайны ці проста ідзе зліў сілавікамі Александра Лукашэнкі? Калі я слушна разумею тлумачэнне, як з'явіўся гэты запіс і чаму ён зараз апублічаны, то гаворка ідзе пра тое, што запіс быў зроблены даўно. Натуральна, што старшыня КДБ Зайцаў ўжо даўно не старшыня КДБ. У 2012 годзе, калі не памыляюсь, паводле словаў чалавека, які гэты запіс зараз даў у СМІ, быў паказаны розным дыпламатам розных краінаў і, ў прынцыпе, на падставе гэтага запісу, у тым ліку, узмацнілі, ці ўвогуле пачалі ахову Алкаева ў Германіі, бо ён быў названы адной з мэтаў магчымага замаху на забойство. Таму я, адказваючы на ваше пытанне, думаю, што спачатку гэты запіс ужо даўно недзе фігураваў у нейкіх спецслужбаў, але зараз, напэўна, чалавек, які выступіў перад журналістамі, захацеў далучыць да справы, да той хвалі палітычнай крытыкі, якая ёсць у дачыненні Александра Лукашэнкі, і вось гэтыя рэчы. То бок ложка да абеду. Такім чынам атрымоўваецца, што ўсе ведалі пра тое, што ў кабінеце кіраўніка КДБ тагачаснага вядзецца размова пра тое, як забіць тых, хто не згодны з Александром Лукашэнкам, Паўла Шырамета, Олега Алкаева, Барадача і іншых нашых палітэмігрантаў. Усе ведалі, нават прынялі меры, папярэдзілі таго ж Алкаева, далі яму ахову, але ў СМІ гэта не давалі. І толькі зараз. Гэта сапраўды пачатак нейкай інфармацыйнай вайны? Мы гэта сможам ацаніць толькі тады, калі будзе яшчэ нейкія кропкі, і можна будзе правесці лінію. Зараз мы можам толькі угадаць ці не угадаць. Магчыма, у кішэнях ці за рукавом ёсць яшчэ нейкія козыры, якія могуць дастаць, але гэта відавочна старыя козыры, старая інфармацыя, і на яе падставе наўрад ці можна прынцыпова змяніць сітуацыю. Тыя людзі, якія ведалі, допустим, тыя спецыялісты, якія ведалі гэтую інфармацыю, давяралі ёй ці не давяралі, это іншае пытанне, але прымалі да ўвагі, гэта ўжо 10 год ці колькі раней было. А калі казаць пра беларускае грамадства, то для некаторых пакаленняў было адкрыццём, што ў нас былі палітычныя знікненні Ганчара, Красоўскага, Захаранкі, Завадскага. То бок гэта таксама было адкрыццём, і таму это можа спрацаваць. Але само па сабе гэта не абавязкова ёсць канкрэтнай хваляй нейкай інфармацыйнай вайны. Гэта можа быць адным крокам. Прэзідэнцкая кампанія якраз такі адзначылася вайной кампраматаў, але з боку Александра Лукашэнкі. Была хваля супраць Валеры Цэпкалы, была хваля супраць Бабарыкі, супраць Ціханаўскага. Вось як бы вы ацанілі, на каго была разлічаная гэтая кампанія? На саміх прэтэндэнтаў на прэзідэнцкую пасаду ці ўсё ж такі на людзей? І у чым памылка беларускай прапаганды, чаму гэта не дасягнула выніку? Я думаю, што тут спрацаваў бюрократычны прынцып і старыя, так бы мовіць, методыкі, бо калі ёсць манаполія дзяржавы на тэлебачанні, допустим, і гэта асноўная крыніца інфармацыі, то можа быць гісторыя, як
у России змагаліся телекиллеры с альтэрнатыўнымі кандыдатамі. Паўтараецца бясконца адно і тое ж, і значная частка аўдыторыі пачынае ў гэта верыць. У Беларусі няма ўжо такой манаполіі, хаця дзяржава кантралюе телеканалы, але разам з тым людзі спажываюць інфармацыю там, дзе ім зручна. І таму увага да таго, што кажацца на дзяржаўных телеканалах, не такая вялікая. Другі момант, гэта было зроблена даволі нязграбна, бо калі параўноўваць з тымі прыкладамі, якія мы бачылі ў той самай Расіі, ну я ўжо не кажу пра іншыя краіны, проста Расія для нашай аўдыторыі даволі зразумелы прыклад, напэўна. Там было шмат доказаў звычайна, і гэта былі серыялы. У нас это былі вымучаныя гісторыі, якія просто не давалі магчымасці ацаніць, ці сапраўды гаворка ідзе пра тое, што чалавек нешта скраў ці нешта зрабіў неправільна, бо адразу пачыналася з таго, што чалавек з'яўляецца ворам, а доказы фактычна не агучваліся, або доказы былі вельмі такія тьмяныя і не абавязковыя. Таму гэта просто непрафесійны падыход у тым ліку да прапаганды. А ці зрабілі беларускія прапагандысты нейкія высновы з той сваёй паразы ў інфармацыйнай вайне? Ці змяніліся інтанацыі, падыходы, жанры, альбо па-ранейшаму ідуць у лабавую? Я думаю, што на телеканале ОНТ у значнай ступені робяць это больш вытанчана. На телеканале СТВ, на Беларусь-1 гэта ідуць у лабавую, і там нічога не памянялася. Але ОНТ і да выбараў, і да ўсёй гэтай гісторыі таксама спрабавалі быць больш вытанчанымі. Таму, хутчэй за ўсё, яны прынцыпова не памяняліся. На гэты год многія палітыкі, грамадскія дзеячы ў нас у Беларусі чакаюць чарговага этапу вайны кампраматаў, бо вядзецца ў Злучаных Штатах Амерыкі расследаванне па рахунках Александра Лукашэнкі банкаўскіх, і што, нібыта праз там месяц, 2-3 будуць нейкія вынікі. Я нагадаю, што не ў першы раз Злучаныя Штаты абяцаюць абнародаваць такую інфармацыю, такое ўжо было, але нічога не агучвалася. Але зараз нібыта гэта ўсё па-сур'ёзнаму. Вось, па-вашаму, для беларусаў стане нейкім шокам, жахам, адкрыццём, калі раптам высветліцца, што у Лукашэнкі, ягоных сыноў, ягонага атачэння, там нейкія аграмадныя банкаўскія рахункі. Ці ўсе і так разумеюць, што гэта людзі не бедныя і накраліся, і вынік такога расследавання будзе, мы і так усё ведалі. Я думаю, что тут будзе важна не самі па сабе факты, адкрыюць іх ці не адкрыюць, а тое, па якіх каналах такая інфармацыя разыдзецца, ці давяраюць гэтым каналам. І акрамя таго, ці гатовы будуць людзі ўспрымаць такого кшталту інфармацыю, бо цалкам магчыма, што нават не ўсе праціўнікі Александра Лукашэнкі будуць гатовыя верыць, што ў яго нешта ёсць на замежных рахунках, бо у яго і так ёсць цэлая дзяржава, навошта яму яшчэ. Можа быць шмат рознай аргументацыі. Акрамя таго, калі адбываецца палітычны раскол грамадства, то неважна, у якой краіне гэта адбываецца, калі такі моцны палітычны раскол, калі нельга давяраць адзін аднаму па-за межамі з розных бакоў барыкады, то адразу аказваецца, это вы все хлусіце, і все. Але на дадзены момант сітуацыя такая, што праціўнікі Лукашэнкі і так ведаюць, што ён чалавек не бедны, і з краіны грошаў браў, калі не сам, то ягонае атачэнне дакладна. Тыя, хто за Лукашэнку, будуць казаць, што ў Злучаных Штатах усё прыдумалі. Все гэта неправда, наш самы святы прэзідэнт, і свяцейшага нават не бывае ў Ватыкане папы Рымскі, не такі. Дык навошта падымаць такую хвалю? Насамрэч, тут таксама праца па звычайным такім шляху ідзе, бо і калі раней прымалі акт аб дэмакратыі ў Беларусі, колькі это ўжо больш за 10 гадоў назад першы раз это прымалася, тады ставілася пытанне аб арышце рахункаў і калі яны будуць знойдзены. І Александр Лукашенко
со смехом казаў, што ну бярыце, калі Шукайце і знойдзеце гэтыя забірайце. грошы. І зараз это можа паўтарыцца, бо было б дзіўна, каб рахункі былі запісаныя на яго імя, калі яны ёсць. Было б дзіўна, каб яны былі запісаныя на яго дзяцей. Калі гэта будзе запісана на іншых асобаў, то заўсёды можна ўзнікаць пытанне, як з тым віоланчэлістам у Расіі, ці гэта грошы кіраўніка Расіі, ці гэта грошы віоланчэліста, якому проста добрыя спонсары гэта падарылі. І разам з тым, калі грамадства не будзе гатовы ўспрыняць гэтую інфармацыю, то яно проста не пачуе. А калі нават, як у гісторыі са Станіславом Шушкевічем, гаворка ішла, ці былі там аплочаныя скрыня цвікоў, ці не была аплочаная скрыня цвікоў, нават такого кшталту інфармацыя была тады успрынята грамадствам як нешта, што моцна паўплывала на рэпутацыю. Таму тут зноў-такі паўтаруся, не столькі факты, сколькі гатоўнасць выкарыстоўваць гэта ў якасці аргумента, гатоўнасць у гэта верыць. Зараз, на мой погляд, калі Александр Лукашенко сапраўды атрымаў меншасць на выбарах і прайграў гэтыя выбары, гэта значыць, што большасць будзе гатова ўспрыняць гэтыя факты. Але па-вашаму, дзе яго слабое месца вось у такім інфармацыйным сэнсе? Грошы, злачынствы, эканоміка, краіна даведзеная да ручкі. Вось самае балючае для яго. Што? Вось па ягонай рэакцыі можна зрабіць нейкія высновы? Я думаю, што ён згубіў зваротную сувязь, бо мы з вами бывалі на яго прэс-канферэнцыях, задавалі яму пытанні, ведаем, як ён рэагуе на пытанні і што ён заўсёды хоча спадабацца, і даволі часта яму гэта атрымліваецца зрабіць. Вось 2020 год паказвае, што яму складана спадабацца нават падрыхтаванай аўдыторыі, калі ён прыходзіць на аўдыторыю нейкага завода. Я не кажу пра форум, на які збяруць выключна ягоных прыхільнікаў ці людзей, якія гатовыя апладзіраваць яму. Ён згубіў гэта. І разам з тым, калі браць гэта як інстытут, а не канкрэтную асобу, то яны згубілі інфармацыю пра грамадскія настроі. У нас сацыялагічныя пытанні фактычна не праводзяцца не толькі незалежныя, але і дзяржаўныя, іх вельмі мала, і хутчэй за ўсё не вельмі якасныя. Інакш Александр Лукашенко не прыходзіў бы на МЗКТ, каб яго свісталі. Ведалі бы настроі супрацоўнікаў гэтага завода і увогуле ведалі бы, як рэагаваць на тое, што адбываецца. Мне падаецца, што тут было згублена, і не ведаючы такіх настрояў, сапраўдных настрояў, але атрымаўшы нейкія пазітыўныя, напэўна, рэляцыі ад падначаленых, Александр Лукашенко рабіў памылкі. У такой сітуацыі, як у царя Мідаса, да чаго не дакранешся, все ператваралася ў золата, і ён не мог знайсці ежу. Александр Лукашенко такім чынам атрымлівае выключна пазітыўную інфармацыю, ці пераважна пазітыўную інфармацыю, і не можа даведацца, што адбываецца па-сапраўднаму. І гэта не праблема добрага царя і кепскіх баяраў, гэта праблема таго, што проста не атрымліваецца быць адэкватным і атрымліваць сувязь з грамадствам на гэтым этапе. А чаго Лукашенко баіцца больш? Вайны кампраматаў, пра якую ён шмат кажа, і абвінавачваючы і Захад, і Ўсход, ці праўды пра свой рэжым, пра стан краіны? Я шчыра кажучы, думаю, ні таго і ні таго. Ён можа выказвацца так, але па-сапраўднаму ён ведае збольшага, якая праўда існуе. Кампраматы, ён ведае, што ёсць нейкія кампраматы, але кампраматы працуюць, пакуль іх не агучылі. Як толькі іх агучылі, іх або ўспрымаюць, або не. І тут у нас атрымліваецца сітуацыя, што хоча грамадства, да чаго гатовае грамадства. Я думаю, што Лукашенко спадзяецца, што праблема сама сабой знікне, і галоўнае пратрымацца некалькі дзён, некалькі месяцаў, а там, само сабой, усё вырашыцца. Што ж, дзякуй за размову, а я нагадаю, што праўда мае такую адметнасць, як рана ці позна выходзіць на белы свет, і да вайны кампраматаў гэта не мае аніякага дачынення. Я Святлана Калінкіна, на сувязі са студыяй быў Паўлюк Быкоўскі, і сустракаемся на Белсаце.